Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Благословленная Панна, якая, одрокшися от самой себе и несучи свой крыж, наследуя Пана, зарученого Паннов и голову мучеников. Этими словами антифона на ваход, дорогие браты и сестры, распочинаем святую мшу у литургичный успомин святой Агаты, Панны и мученицы. Про ее заступництво сегодня будем заносить наши молитвы до Божьего трону. Сегодня переживаем так само первый четверг месяца, когда дякуем Богу за два сакраменты, сакрамент святарства и Евхаристии. Интенция святой мши молюся об новой святые покликані до Божої служби, до святарського служення, монашського життя і так само об місійне покликані. Каб годно удзельнічаць на святейшие ахвяры, перапросим Бога за наши недосконалости и грехи. Споведаюся Богу усемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу на святейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, смилуйся над нами и пробачь нам наши провины, про заступництво святой Агаты, за веру, про Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живее и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание першей книги Владарстваў. Калі наблізіўся дзень смерці Давідова, наказаў ён свайму сыну Саламону, кажучы: «Я адыходжу шляхам усёй зямлі, а ты будь моцны і мужны, захоўвай наказы Пана Бога твайго, хадзі па ягоных шляхах, захоўвай пастановы і запаведзі, прысуды і сведчанні яго, як напісана ў законе Майсея, каб шчасціла табе ва ўсім, што будзеш рабіць, і паўсюль, куды б ты не звярнуўся, каб Пан выканаў сваё слова, якое ён сказаў пра мяне, кажучы: калі твае сыны будуць сцерагчы шляхі свае, хадзіць перада мною ў праўдзе, усім сваім сэрцам і ўсёй сваёй душою, тады не будзе канца нашчадкам тваім на троне Ізраіля. І спачыў Давід з айцамі сваімі, і быў пахаваны ў горадзе Давідавым, а владарыў Давід над Ізраілем 40 гадоў. У Геброне ён владарыў 7 гадоў, а ў Єрусаліме 33 гады. І сеў Саламон на трон Давіда, бацькі свайго, а яго владарства было вельмі трывалым. Гэта Слово Божие. Ти над усім пануєш, Пане наш Боже. Ти над усім пануєш, Пане наш Боже. Будь прославлений, Пане, Божа наша Гайца Израиля на веки
сласть и могутность, слава пригожость и велич. Ты над усим пануешь, Пане наш Боже. Твое, Пане, владарство, и ты, як голова, уздымаешься понад усим, от тебе походят богатие и слава. Ты над усим пануешь, Пане наш Боже. Ты над усим пануешь, у Твоей руце и сила, и моц. Твоя рука узвеличивает, и усё умацовывает. Ты над усим пануешь, Пане наш Боже. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кайтеся и верьте у Евангелия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пане. У той час Єzus покликав 12 і почав висилати їх по двоє, і дав їм уладу над нечистими духами, і наказав їм не брати у дорогу нічого, апрача тільки кия. Ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалії і не опранати двох вопроток. І сказав їм: коли де уводите у дом, заставайтеся там, покуле не вийдете оттуль. І коли у яким місці не приймуть вас і не будуть слухати вас, то, виходячи оттуль, обтрасіте пил, що під ногами вашими, дзеля свідчення супроть їх. І пайшовши, яны проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намащали алеем и вылечивали. Гэта слово Пана. Присядьте на хвилинку. Уважаемые браты и сестры, шанувальники Святої Агати, вельми приємно бачити будній день стільки людей, навіть більше у неділю часом буває. Сьогодні ушановуємо у костьолі, можемо сказати, одну з найбільш популярних святих, Святую Агату, яка жила у Катанії, це сьогоднішня паўднёвая Італія у 3 стагоддзі, і за вернасць Христу яна аддала сваё жыццё. Можна, каб лепш зразумець апякунку сённяшняга дня, трошки приблизимся да яе жыццярысу, каб лепей яе пазнаць, у чым мы яе можам сёння, жывучы у 2026 годзе, наследаваць. Сённяшняя святая, выхаваная ў знатнай і багатай сям'і, у юнацкім узросце, маючы 15 гадоў, адчула пакліканне да пасвячэння Христу ўсяго свайго жыцця і стала кансакраванай дзевай. Паважана, ў тыя часы кансакраваныя дзевы прадстаўлялі сабой цалкам непадобныя да існуючага ў язычніцкім і маральна сапсаваным свеце таго часу стыль жыцця. Каля 250 года ў Катанію прыбыў рымскі праконсул Квінцыян
з мэтай прымусіць усіх хрысціян публічна адмовіцца ад сваёй веры. І убачыўшы маладую дзяўчыну, гэтую Агату, апякунку сённяшняга дня, гэты праконсул упадабаў яе. Аднак, калі даведаўся, што яна кансакраваная асоба, то загадаў, каб яна пакланялася башкам. І пасля таго, як яна станоўча адмовілася, праконсул аддаў яе пад апеку куртызанцы, каб яна яе сапсавала. Аднак гэта не ўдалося, гэты план, скажам, быў разбураны, і праконсул распачаў судовы працэс супраць Агаты. Апісанне яе мучаніцтва сведчаць аб тым, што святая Агата была добрым знаўцам дыялектыкі і рыторыкі. Так, на пытанне аб сваёй сям'і Агата адказала, што з'яўляецца свабоднай, паходзіць са шляхетнага роду. І тады праконсул спытаў у яе, чаму яна вядзе стыль жыцця як нявольніца. І на гэта святая адказала, што найвышэйшая высакароднасць – гэта быць нявольнікам Хрыста. У апісанні мучаніцтва святой Агаты знаходзяцца і наступныя словы. «Я вызнаю Хрыста вуснамі і сэрцам і не перастану гэтага чыніць». Калі яна была ў вязніцы, была падвергнута жорсткім катаванням, ёй нават адрэзалі грудзі. Пасля гэтага Агаце з'явіўся святы Пётр, каб умацаваць яе ў веры, загаіць раны. Разгневаны праконсул загадаў паставіць яе на бітае шкло і гарачыя вуглі. Аднак нечакана наступіў землятрус, і яе каты загінулі у вялікай яме. І тады праконсул загадаў спаліць Агату жывой. І паводле традыцыі агонь, аднак не спаліў яе велюм, які стаў адной з найбольш каштоўных рэліквій у свеце. У першую гадавіну смерці святой Агаты нечакана адбылося вывяржэнне вулкана Этна. Вогненная лава пагражала заліць усю Катанію. Тады людзі з велюмам святой Агаты выйшлі насустрач гэтаму вогненнаму потоку, і яны затрымалі. Пасля гэтага культ ушаноўвання святой Агаты пачаў вельмі хутка распаўсюджвацца. Менавіта святая Агата ахоўвае ад пажараў. Таксама з'яўляецца апякункай тых, хто адлівае званы, бо падчас пажару калісьці таксама білі ў званы. Таксама з'яўляецца апякункай кормячых маці. Паважаны, сёння напрыканцы перад благаслаўленнем будзем асвячаць ваду і хлеб у гонар святой Агаты. І вадой гасяць пажар, як ведаем. Вада таксама з'яўляецца сімвалам жыцця, хлеб – сімвал дастатку, дабрабыту. І нездарма кажуць, што хлеб усяму галава. Паважана, папулярнасць святой Агаты, яе заступніцтва настолькі вялікія, што існуе нават нямала пагаворак, такіх як хлеб і вада святой Агаты беражэ ад агню хаты, дзе Агата, там бяспечна хата. І сёння звяртаемся да цябе, святая Агата, барані нас ад усялякага зла, асабліва ад пажару, гэтага матэрыяльнага, але таксама і духоўнага пажару, каб фізічны агонь не прынёс нам шкоды, а агонь граху не спаліў нашыя душы, каб мы не страцілі дару жыцця, як біялагічнага, так і духоўнага. Выпрасіў Бога ласку дастатку, матэрыяльнага і духоўнага, каб мы былі моцныя нашай верай, без якой няма збаўлення. Амен. Азначаючы ўспамін святой Агаты, звернемся да Айца Нябеснага з нашымі просьбамі. Молімся за святы касцёл, каб у ім заўсёды былі людзі моцнай веры, гатовыя памерці за Хрыста. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны клапаціліся пра матэрыяльны стан грамадства. Цябе просім. Молімся
за хворых, каб святая Агата выпрасіла для усіх хворых ласку здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб яны давалі сваім дзецям прыклад любові да Бога і бліжняга. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новых святых пакліканнях да Божай службы, да святарскага, манаскага, таксама місійнага служэння, асабліва з нашай парафіяльнай супольнасці, з нашых сем'яў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі верныя сваім хрысціянскім перакананням. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, ласкава выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святой Агаты дай нам ласку моцнай веры праз Хрыста Пана нашага. Амен. Божа наш Ойча, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, приймі. Божа наш Ойча, наш Ойча, просім, приймі. Все, що ми от Тебе маєм у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Божа наш Ойча, просім, приймі. Божа наш Ойча, просім, приймі. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Усемогутный Боже, мы приносим Тебе ахвярные дары, отдаючи пошану святой Пані і мученице Агаті. Прийми їх ласкаво, подобно як прийняв її життя у ахвяру, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз мученіцтва святой Агаты паказаў цуды сваёй ласкі, бо яна, наследуючы Хрыста, уславіла Твоё імя, праліўшы кроў за веру. Па Твоёй волі моц выяўляецца ў слабасці, Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Твоёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Вспоминаючи смерті з мертвих повстання Твоєго Сина, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласце дійшов з гэтага свету. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, со святой Агатой и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру яхоную. Пане, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будешь прославленный, Езу Гостыим, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живым. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Слава Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягнё покорным в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету Владар. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Гостые сокрыты, Бога человек. Єсу, у сердце Ты моим, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя и душу чистой заховать, волю Твою завжди примать, и душу чистой заховать.
покидай мяне, душа тобой живе, у час терпіння витривать у твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у твоей любви. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыні Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам голодным, для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, калі мы зробім, што ты загадаў нам. Што ж без цябе учыніць мы можам, Пане, бо ты для нас жыццё і спадзяванне. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Молимся. Милосердный Боже, сирот усіх святых, Ты особливо отзначил святую Агату, усклав на її вінок, чистині і вянець мучеництва. Праз гэтага сакраменту ученика мы мужно, переодольваючи спокусы, досягнули небесной славы, праз Христа Пана нашего. Цяпер адбудзецца благословление хлеба и воды во ўспамін святой Агаты, панны и мученицы. Христианская традиция передала нам веру у тое, что святая Агата является особливой заступницей перед Богом у небяспецы пожару. Просим Иисуса Христа, хлеб живый, які зышоў з неба, благословить праз заступніцтва святой Агаты хлеб и воду, каб яны стали дапамогай у захаванні нас ад розных небяспекаў, асабліва ад бедства пажару. Пане Езу Хрыста, Сыне Бога Жывога, Ты хлеб, які зышоў з неба, дзякуем Табе за дар хлеба і вады, якія цяпер благаслаўляем у гонар святой Агаты, панны і мученицы. Учыні, каб яе заступніцтва абараняла нас і нашыя дамы ад небяспекі пажару і іншых бедстваў і аднаўляла ў нас веру ў Тваю апеку, якой Ты атуляеш кожнага чалавека, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амен. О
О, прославляйте Яго все народы, с пашанай песни Яму спявайте, бо Яго ласка заўсёды з нами, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, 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 аллилуйя. О, прославляйте Яго все народы, с пашанай песни Яму спявайте, бо Яго ласка заўсёды з нами, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Дзякуй усім за супольную малітву. Пасля благаслаўлення з нагоды першага чацвяргу месяца адбудзецца выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і малітвы аб пакліканнях. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Айце Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христова. Дякуем Пану Богу. О найсвятейшого Стия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. О Езу Божий пастыр, Ты покликаў апостолаў, каб зрабіць іх рыбакамі душаў. Прыцягні да сябе палымянае высакароднае сэрца маладых людзей і учыні іх сваімі паслядоўнікамі і сваімі слугамі. Учыні, каб яны, так як Ты, прагнулі паўсюднага адкуплення, дзеля якога Ты ўзнаўляеш на алтары сваю ахвяру. Пане, Ты вечна жывеш дзеля таго, каб заступацца за нас. Адкрый перад імі далягляды, каб убачылі увесь свет, у якім узносіцца невыказная просьба так многіх братоў аб святле праўды і цеплыні любові. Учыні, каб, адказваючы на Тваё пакліканне, яны працягвалі тут на зямлі Тваю місію, будавалі Тваё містычнае цела, касцёл, і былі солью зямлі і святлом свету. Пане Езу, няхай Твой міласцівы заклік адгукнецца таксама шматлікія жаночыя сэрцы, чыстыя і высакародныя, уліў іх прагу евангельскай дасканаласці і адданага служэння касцёлу, братам і сёстрам, якім патрэбна дапамога і любоў. Амен. Да Бога, які няспынна апякуецца сваімі дзецьмі і вядзе іх па жыццёвым шляху, знясём нашыя малітвы. Ты даручыў нашаму папу Льву XIV пастырскую апеку над усім касцёлам, а дары яго нязломнай верай, жывой надзеяй і апостольскай любоўю. Цябе просім, будь з біскупамі, святарамі і з усімі, хто прысвяціў сябе Твайму служэнню, дай ім свайго Святога Духа, еднасці, любові і спакою. Цябе просім. Ты хацеў, каб Твае вучні былі солью зямлі і святлом свету. Пане Езу, вядзі і асвячай сваіх святароў. Цябе просім. Пашлі работнікаў на жніво сваё,
каб праславілася імя Тваё сярод усіх народаў. Цябе просім. Умацуй у пакліканні кансакраваных асоб, якія пакінулі ўсё дзеля Хрыста, Сына Твайго. Учыні іх жывым Евангеліем і сведчаннем святасці Касцёла. Цябе просім. Настаўнік добры, дай маладым спазнаць свой шлях, які Ты падрыхтаваў для іх, каб ажыццяўляючы сваё пакліканне, яны сталі па-сапраўднаму шчаслівымі. Цябе просім. Просім Цябе за ўсіх хрысціянаў, учыні, каб яны, жывучы згодна са сваім пакліканнем, сведчылі перад светам пра Тваю любоў і дабрыню. Цябе просім. Пане Езу Хрысце, найвышэйшы Божы пастыр, Ты паклікаў апосталаў і учыніў іх вестунамі добрай навіны. Схілі да сябе гарачае і прыстойнае сэрцы маладых людзей, учыні іх сваімі паслядоўнікамі, учыні, каб падзялялі Тваё жаданне паўсюднага збаўлення, заўважалі маленні братоў і сясцёр усяго свету, абдары веры і ўзаемнай любові. Адказваючы на Твой заклік, няхай працягваюць місію ўзрастання Касцёла і стануць соллю зямлі. Твой міласцівы покліч звярні да сэрцаў дзяўчын чыстых і великадушных, адары іх прагненнем евангельскай дасканаласці, пасвячэння справам Касцёла і Евангеля і чынення добра патрабуючым людзям. Валадарка свету і маці Касцёла, возьми ў свае рукі нашу малітву і шматлікіх і добрых святарскіх і законных пакліканнях. Прадстаў іх Сыну свайму Езусу Христу, нашаму Пану, які жыве і валадарыць з Богам Айцом у єднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Пане Езу Хрысце, Ты аддаў сваё жыццё за збаўленне людзей і стаўся вечным святаром. Просім Цябе за тых, хто рыхтуецца да святарства і законнага жыцця. Ахіні іх ласкай свайго благаслаўлення, аддалі ўсялякія спакусы і ўмацуй у святасці, каб яны ахвотна і з адданасцю пазнавалі Цябе і такім чынам падрыхтаваліся да пачэснай службы ў Тваім Касцёле. Асаблівым чынам давяраем Табе клерыкаў, выхавацеляў і выкладчыкаў нашай семінарыі і законнай супольнасці. Пакажы ім сэнс і вартасць паклікання, каб яны штораз больш моцна любілі Цябе і ядналіся з Табой, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Молімся, Пане, за нашага біскупа. Ты сам выбраў 12 апостолаў, каб яны былі Тваімі сведкамі па ўсёй зямлі. Біскуп Уладзімір з'яўляецца наступнікам Тваіх апостолаў. Яго пастырскі посах – знак таго, што Ты выбраў яго на пастыра, каб гатовы быў аддаць жыццё за сваіх авечак. Ён носіць крыж свой на сэрцы, бо нялёгкая справа весці столькі людзей да неба. Дай яму сілы і здароўя, каб быў для нас прыкладам веры, любові і хрысціянскай мужнасці, а ў небе няхай радуецца нашай прысутнасці. Амен. Молімся за усе законныя супольнасці, каб, наследуючы чысціню, убоства і паслухмянасць Хрыста і яго найсвяцейшай маці, яны сталі асаблівым знакам святасці Касцёла. Амен. О Богородица Панна, найдастойнейшая маці Касцёла, Табе давяраем увесь Касцёл. Ты, якую называем дапамогай біскупаў, ахоўвай і заступайся за пастыраў Касцёла у іх апостольскай місіі. Апякуйся ўсімі святарамі, законнікамі і вернікамі, якія падтрымліваюць іх у складанай службе. Ты, якая па волі свайго Божага Сына у хвіліну збаўчай смерці сталася маці для вучня, якога любіў Езус, памятай пра давераны Табе хрысціянскі люд. Узгадай пра ўсіх Тваіх дзяцей, прычыніся перад Богам за іх просьбы, захавай іх у моцнай веры, умацуй надзею і распалі іх любоў. Глянь ласкавым вокам на нашых адлучаных братоў і май ласку нас з'яднаць. Ты, якая нарадзіла Хрыста, пасрэдніка паміж Богам і людзьмі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не
растлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся, Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого на святейшем сакраменте Твоего Сына, який был забитый за нас, як яхня, каб мы могли оглядать Его в вечной хвале, який живи и владарить на веки вечные. Амен. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсёды, и навеки вечные. Амен. Святый Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.